Вітаю, сябры! Сёння мы больш падрабязна пагаворым пра цяжкі, але вельмі цікавы час для нашага княства. Час, у які кіраваў дзяржавай вельмі таленавіты князь Віцень, які згодна васкрасенскага летапісу быў сынам полацкага князя Гердзеня. Спакойнага жыцця тады не было. Віценю давялося ваяваць адразу з усімі, і з польскімі князямі, і з крыжакамі, і з ардынцамі, і з жмудзінамі. Але ён не баяўся нікога. Ужо ў 1291 годзе малады Віцень разбіў вялікае войска палякаў і крыжакоў, прымусіўшы іх з ганьбай адступіць. Імкнучыся захаваць цэласнасць вялікага княства, ён змог падавіць паўстанне жмудскіх князёў, якія выступалі за саюз з крыжакамі. Таксама пад яго кіраўніцтвам нашы адважныя беларускія воіны адваявалі у галіцка-валынскага княства і канчаткова далучылі да вялікага княства брэсцкія землі. А ў 1298 годзе Віцень праявіў сябе не толькі як воін, але як таленавіты дыпламат. Ён заключыў выгадны саюз з рыжанамі і адным магутным войскам на рацэ Трэйдэры ушчэнт разграміў лівонскі ордэн. Аднак з поўдня і ўсходню працягвалі нападаць атрады Залатой Арды. Каб змагацца з імі, Віцень прыдумаў 3 свае галоўныя сакрэта перамогі. Сакрэт першы. Ён стварыў ядро пастаяннага прафесійнага войска. Гэта была цяжкаўзброеная конніца, якая заўсёды была гатовая да хуткіх паходаў і контрудараў. Сакрэт другі. Ён стварыў унікальную сістэму абароны. Як толькі вораг нападаў, падымаўся трывожны кліч, і тады ўсе мужчыны адразу садзіліся на коней і гналіся за захопнікамі, каб адбіць сваю зямлю. І сакрэт трэці. Віцень працягнуў будаваць магутную лінію замкаў уздоўж галоўных гарадоў вялікага княства – Навагрудка, Гародні, Крэва і Ліды. Гэтыя замкі сталі апорнымі пунктамі абароны, дзе магло схавацца насельніцтва і адкуль пачыналася барацьба з ворагам. Але не толькі мячом і мужнасцю будавалася наша дзяржава. У яе быў яшчэ адзін вельмі важны сакрэт – мудрая дыпламатыя і дынастычныя шлюбы. Гэта настолькі цікавая і вялікая тэма, што ў наступны раз мы зробім невялічкае адступленне ад нашай хронікі і пагаворым менавіта пра яе. Да сустрэчы, сябры!